Зараз Брэсцкую гімназію нумар 1 наведвае без малога 50% вучняў. Так як за бацькамі па-ранейшым застаецца права не адпускаць дзіця на заняткі падчас складанай эпідсітуацыі, некаторыя выбралі індывідуальную форму навучання. А вось тыя, хто вярнуўся за парты пасля канікул, павінны абавязкова выконваць меры прафілактыкі. Мы держим дистанцию между друг другом. Также, когда мы приходим в столовую, всегда моем руки. И все уроки физкультуры у нас всегда проходят на улице, на свежем воздухе. Санітарным нормам гімназія нумар 1 надае асаблівую увагу. За кожным класам замацаваны асобны кабінет для заняткаў. Вучні сядзяць па адным за партай. Вялікая нагрузка ўскладзена на тэхнічны персанал. Некалькі раз на дзень дэзінфікуюцца паверхні. Учебный процесс продолжается, идет в том русле, как и был до этого. Конечно, сложнее, потому что детей меньше, и дети на индивидуальной форме обучения, но они получают домашнее задание, темы, которые проходятся в классе, все доводится, это расположено на сайте нашей гимназии. Абмежавалі ў гімназіі і наведванне бацькоў і іншых асоб. У Брэсцкай школе нумар 7 прапускны рэжым таксама на асаблівым кантролі. Далей за фае нікому, акрамя вучняў і работнікаў школы, заходзіць нельга. Тут жа ляжаць сшыткі. Бацькі, чые дзеці на індывідуальным навучанні, могуць пакінуць выкананыя хатнія заданні. Пасля праверкі настаўнікам работы забіраюцца ў гэтым жа месцы. Сёння сёмую школу наведвае таксама каля паловы ўсіх вучняў. Аднак ёсць класы, дзе стопрацэнтная яўка. У асноўным гэта дзевятыя і старэйшыя класы. Канешне, у такім выпадку немагчыма парасаджваць дзяцей па адным, але ў класах, дзе адсутных больш, вучні займаюць кожны асобную парту. И между сменами в кабинетах мы проводим серьезную влажную уборку с применением дезсредств. Несколько раз в день обрабатываем дверные ручки, особенно вот входные, лестничные перила, где больше всего соприкосновения. Что касается моющих средств, мыла, дезсредства, они у нас в местах пересечения массовых расставлены. Есть мыло возле каждого умывальника. В каждом у нас в кабинете есть умывальник, там стоит мыло. Што тычыцца масачнага рэжыма, то яго выконваюць настаўнікі і іншыя работнікі устаноў адукацыі. Дзеці могуць насіць маскі па жаданні, свае. У школах яны не выдаюцца. В учреждениях для учителей, для работников учреждений образования предусмотрена термометрия и внесение данных о состоянии своего здоровья в специально заведенные журналы. Если дети, которые пришли здоровыми, почувствовали себя в школе плохо, то это выявляется, отправляется к медработнику. Второе мероприятие – это недопущение массовых мероприятий, скопления в учреждениях. Для этого отменены все культурно-массовые мероприятия в учреждениях образования, а также мероприятия вне пределах школы. Медыкі нагадваюць, каронавірус перадаецца паветрана-кропельным шляхам пры чханні, кашлю, а таксама пры дотыку да твару пасля кантакту з забруджанымі вірусам паверхнямі. Таму варта выконваць простыя меры бяспекі, каб захаваць здароўе. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».